Прапаганда назвала прозвішча 5 палітвязняў, якіх нядаўна памілаваў Лукашенко. Сярод іх і студэнт Артём Баярскі, які правёў за кратамі амаль 4 гады. Вітаю ў аб'ектыве. З вами Віталь Бабін. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім выданні. І на пачатак кароткі анонс галоўных тэмаў дня. Беларусь сёлета могуць уцягнуць у вайну, сцвярджае прэзідэнт Украіны. Наколькі рэальны такі сцэнар? Решение о направлении вооруженных сил Беларуси на территорию третьего государства находится в компетенции Всебелорусского народного собрания. Паўсотні асобаў звярнуліся па дапамогу ў Байсол у сувязі з узломам чат-бота беларускага гаюна. Это дастаткова великая для нас лічба. Вызваленне журналістаў радыё «Свабода» і грамадзянаў ЗША ўзамен на вяртанне амерыканскага амбасадара ў Беларусь Васкрасенскі агучыў план рэжыму. Іх прысутнасць у Беларусі на сённяшні дзень была б вельмі важнай. Слёзы радасці і моцныя абдымкі ў Вільні паплечнікі і родныя сустрэлі вядомую берасцейскую актывістку Паліну Шарэнду-Панасюк, якая правіла за кратамі больш за 4 гады. Паліну ўдалося эвакуяваць пры дапамозе ініцыятывы «Байсол». Першыя эмоцыі і словы былой палітзняволенай змагла задакументаваць наша здымачная група. Полина, живе Беларусь! Живе Беларусь! Полина, живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Я вельмі доўга уяўляла ўсе тыя гады, што была за кратамі. Я вельмі доўга уяўляла гэты момант. Вялікі вам усім дзякуй. Мой нізкі паклон усім тым людзям, якія ў Беларусі і за межамі Беларусі думалі пра мяне, клапаціліся, якія арганізоўвалі всю гэтую дапамогу. Але я хочу сказаць, што мы мусім памятаць аб тых людзях, якія застыліся. У гэтай жывадзёрні, як я называю, К-24, гэта самая сапраўдная жывадзёрня. Там засталася Вольга Майорова, там засталася Алена Гнаук, там засталася Вікторыя Кульша. Сітуацыя ў гэтых людзей вельмі катастрафічная. Яны ўсе ўшызаюць ПКТ. Амаль всем ім зноў будуць фабрыкаваць зноў гэту 411 артыкул. Я вельмі прашу не забывацца на гэтых людзей і ўсе сілы аддаваць на тое, каб іх вызваліць. Я прайшла па гэтаму шляху, я хочу, каб і гэтыя людзі прайшлі гэты шлях таксама. Яны вельмі чакаюць, яны вельмі спадзяваюцца на вашу дапамогу. Яны вельмі на вас спадзяваюцца. Калі ласка, дзякуй, даруйце. Вельмі катастрафічная сітуацыя з гэтымі людзьмі. У Вікторыі Кульшы, напэўна, ўжо адмовілі ныркі. Яна атрымала галадоўкі проста па месяцамі. Яна адмаўлялася ад вады і піцця. Яна ўскрывала сабе вены. Яе кідалі з гэтым у шыза кідалі. Яна ў шыза ўскрывала сабе вены. Яна ў ПКТ атрымала галадоўкі. Каб вы разумелі сітуацыю, гэта не то, што 15 дзён. Нас бесперапынна трымалі вось у гэтых умовы катавання. Проста умовы катавання. Бесперапынна гэта трымаюць з восені 21 году, калі нас першы раз кінулі ў шыза і ПКТ. І чалавек фактычна на вуліцы не бывае. Я падлічыла, што ў 23-м годзе, напрыклад, я была на вуліцы толькі 8 дзён. Увесь астатні час гэта шыза і ПКТ. Гэта як у воскрешэнні з мёртвых. Я просто думала, ў пэўны момант я думала, што я ўжо ніколі не выйду. І ёсць вялікая небяспека, што можа выйсці сапраўды можа не выйсці Вікторыя Кульша. Я бачыла яе за дзень да таго, як мяне фактычна выпусцілі з гэтага палону. Яна выглядала вельмі жудасна. Вельмі жудасна выглядала. Калі ласка, не забывайце пра гэтых людзей. Усімі сіламі, усімі сродкамі грукацца ва ўсе дзверы, трэба дамагацца вызвалення гэтых людзей. Яны вельмі чакаюць на вас. На маім календары жнівень 2020 года. У 2020 годзе мы не дарабілі справу. Мы мусім дарабіць гэтую справу. Мы мусім ствараць новую нацыю. Жыве Беларусь! Живе вечно! Расія ўвядзе войскі ў Беларусь цягам 2025 года, каб эскаліраваць сітуацыю ў рэгіёне, а магчыма і напасці на краіны НАТО. Такое папярэджанне агучыў украінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі. Тым часам Пуцін ратыфікуе дамову аб гарантыях бяспекі і дакумент юрыдычна дазваляе будаваць у Беларусі расійскія вайсковыя базы. Пра падрыхтоўку да вайны ў нашым сюжэце.
Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што цягам 2025 года Расія размесціць свае войскі на тэрыторыі Беларусі. Так Пуцін паспрабуе ўцягнуць нашу краіну ў вайну. Шмат еўрапейцаў і ЗША будуць казаць, што гэта запужванне Польшчы, Літвы і іншых краінаў. Але вы пабачыце, ён будзе рабіць усё, каб уцягнуць іх, будзе правакаваць іх. Пра тое, што на тэрыторыі Беларусі сёлета размесцяць расійскія войскі, стала вядома яшчэ летась. Тады анансавалася, што ў наступную восень у нашай краіне пройдуць вучэнні «Захад-2025». Беларускае міністэрства абароны назвала манеўры самымі маштабнымі за апошнія гады. Запланаваны ўдзел больш як 13 000 чалавек асабовага складу. 10 студзеня беларускі бок ужо папярэдзіў пра гэтыя вучэнні АБСЕ. На территории государств-участников этого международного соглашения могут проводиться военные учения с численностью более 40 000 военнослужащих не чаще, чем один раз в 3 года. Мы можем предполагать, что в этих учениях будет участвовать не менее 40 000 человек, потому что как раз-таки прошло 3 года с того момента, когда проходили военные, так называемые военные учения на переломе 2021-2022 года. У той жа час у аўторак Пуцін унёс на ратыфікацыю ў Дзярждуму дамову з Беларусю аб гарантыях бяспекі. Яе падпісалі яшчэ на пачатку снежня мінулага года ў Менску. Расійскія дэпутаты паабяцалі разгледзець дакумент у прыярытэтным парадку. Адметна, што дамова не толькі прадугледжвае ўключэнне Беларусі ў ядравую дактрыну Расіі. Асобна 5-м пунктам даецца дазвол на размяшчэнне расійскіх вайсковых базаў і аб'ектаў у Беларусі на наступныя 10 гадоў. Они любят перестраховываться на всякий случай. Допустим, перестраховаться на случай смерти диктатора Лукашенко. И приходит любой преемник, там, пророссийский, непророссийский, непонятно кто. Типа, есть юридический договор, вы обязаны соблюдать. Мы вводим войска для решения своих каких-либо интересов, чтобы эта страна не дошла к демократическому миру. Вот, смотрите, бумажка есть, она была подписана. Дакумент прадугледжвае таксама магчымасць адпраўляць беларускіх вайскоўцаў на абарону тэрытарыяльнай цэласнасці Расіі у выпадку, калі тая звернецца з такім запытам. Решение о направлении вооруженных сил Беларуси на территорию третьего государства находится в компетенции Всебелорусского народного собрания. На обращение Путина о направлении вооруженных сил Беларуси для агрессии против Украины он может сказать, что Всебелорусское народное собрание не поддержало это решение, а перескочить через этот орган я не могу. Или наоборот, когда он даст команду своим послушным слугам, и они единогласно или почти единогласно проголосуют за направление вооруженных сил Беларуси в Украину. Надоечы аб'яднанне былых сілавікоў Белпол здабыло закрыты ліст генеральнай пракуратуры ў Савет міністраў, складзены яшчэ ў 2023 годзе. У ім пракуратура скардзіцца на дзяржпрадпрыемствы, якія не рамантуюць транспарту, што мусіць выкарыстоўвацца вайскоўцамі падчас вайны. Тады выпісалі больш за 100 актаў пракурорскага нагляду. Если изучить все изменения законодательства, это про окопы, про ремонт, в том числе бомбоубежищ, про службы изменения МЧС, как они должны действовать там при разбирании различных завалов. Все свидетельствует о том, что они подгоняют законодательную базу, проводят учения, тактические учения и многие других видов. И, естественно, накал в регионе повышается. Апошні год у Беларусі рэгулярнымі зрабіліся вучэнні тэрытарыяльнай абароны і правяранні боегатоўнасці. Напрыканцы студзеня тэробарона трэніравалася ў Добружскім раёне ля самай мяжы з Украінай. Антон Бяздольны, Белсат. Нашыя суайчыннікі, якія пісалі ў беларускі гаюн, звяртаюцца па дапамогу. Узлом чат-бота маніторынгавага праекту стварыў пагрозу для яго інфарматараў. Спецслужбы Лукашэнкі атрымалі доступ да ліставання праз чалавечую памылку і ўжо справаздачацца пра першага затрыманага. Гэты інцыдэнт падкрэсліў праблемы з кібербяспекай у беларускіх дэмакратычных ініцыятывах. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. 50 зваротаў цягам мінулых сотняў. Беларусы пішуць на гарачую лінію фонду «Байсол». Людзі занепакоеныя магчымымі наступствамі ўзлому чат-бота маніторынгавага праекту «Беларускі гаюн». Дастаткова вялікая для нас лічба. Мы мабілізавалі дастатковыя сілы на гарачую лінію, якія змаглі эфектыўна адказаць на гэтыя ўсе пытанні. Ну і, безумоўна, пытанні, калі мы бачылі, што сітуацыя ўжо рэальна вельмі складаная, то людзі перанакіроўваліся да нашых спецыялістаў эвакуацыі. Там ужо разам з імі прымаецца рашэнне ў кожным індывідуальным выпадку, што рабіць.
5 лютага заснавальнік беларускага гаюна Антон Матолька паведаміў, праз чалавечую памылку меў месца несанкцыянаваны доступ да чату, куды перасылаліся паведамленні з бота. Паводле Матолькі, спасылка для далучэння ў чат, створаная яшчэ ў сакавіку 2022 года, не была адкліканая, і ў наладках супольнасці не стаяла пазнака схаваць паведамленне для новых карыстальнікаў. Гэта дазволіла спецслужбам зайсці ў закрыты чат и спамповать его историю. И я понимаю, насколько жестко работает репрессивная машина в самой Республике Беларусь, насколько много ресурсов они привлекают для того, чтобы сломать сопротивление. Сломать сопротивление белорусского народа, который стремится к переменам на лучшее. Пасля інцыдэнту блізкія да лукашэнкаўскіх сілавых структураў тэлеграм-каналы пачалі распаўсюджваць інфармацыю пра ўзлом, публікуючы скрыншоты ліставання і пагражаючы асобам, якія супрацоўнічалі з беларускім гаюном. Гэта стварыла дадатковую пагрозу для інфарматараў, улічваючы, што ў Беларусі праект прызнаны экстрэмісцкім, а супраца з ім можа пацягнуць крымінальную адказнасць. Трэба разумець, што сілавікі, якія атрымалі доступ да гэтых дадзеных, яны, канешне, будуць іх апрацоўваць. І хочу нагадаць, што пытанне падтрымкі расійскай агрэсіі ва ўкраіне для Лукашенка з'яўляецца ключавым, і таму ён павінны справаздачыцца перад Крэмлём пра тое, якім чынам ён супрацьдзейнічае вось такім ініцыятывам, як беларускі гаюн. Узлом падкрэслівае праблемы з гарантаваннем кібербяспекі ў беларускіх дэмакратычных ініцыятывах. Раней ужо фіксаваліся выпадкі кампраметацыі асабістых звестак апазіцыйных праектаў. Напрыклад, у 2020 годзе ў тэлеграм-канале «Чорная кніга Беларусі» практычна з самага пачатку працаваў сілавік пад прыкрыццём Артур Гайко. Паводле губазіку, дзякуючы дзейнасці агента, у Беларусі затрымалі дзясяткі чалавек. Сейчас важно уберечь тех людей, которые являлись участниками чат-бота и, в принципе, абсолютно искренне были в своем стремлении внести свой вклад в победу украинского народа над российской оккупационной армией. Безусловно, их жизнь, их здоровье, их безопасность сейчас является самым важным элементом всего этого процесса. Белсат 2 дні запар спрабаваў звязацца з аўтарам праекту «Беларускі гаюн» Антонам Матолькам, але адказаў на паведамленні мы так і не атрымалі. Руслан Ігнатович, Белсат. Цягам 700 дзён застаецца ў рэжыме інкамуніката палітык, блогер і прадпрымальнік Сергей Ціханоўскі. Увесь гэты час ягоныя родныя, у тым ліку Святлана Ціханоўская, іхныя дзеці Карней ды Агнія не маюць мужам і татам аніякай сувязі. Няма звестак ні пра дакладнае месца зняволення, ні пра стан здароўя палітвязня. Рэжым інкамунікату ў Беларусі выкарыстоўваюць супраць як найменей 11 асобаў, сярод іх палітык Мікалай Статкевіч, юрыст Максім Знак ды іншыя. Ад некаторых вязняў родныя і блізкія не маюць звестак больш як 2 гады. За апошнія месяцы прапагандысты паказалі фота і відэакадры з Віктарам Бабарыкам, Марыяй Калеснікава і Ігорам Лосікам. Зрэшты, паводле праваабаронцаў, такая паказальная дэманстрацыя палітвязняў ва ўмовах поўнага кантролю і цэнзуры з боку ўладаў пасля больш чым 600 дзён адсутнасці усялякай інфармацыі не спыніла іхнай ізаляцыі ад вонкавага свету і родных. Тым часам праваабаронцы вясны апублікавалі агляд сітуацыі з правамі чалавека ў студзені 25 года. Толькі за адзін месяц зафіксаваныя мінімум 506 выпадкаў палітычных рэпрэсій з крымінальным і адміністратыўным пераследам. З траўня 2020 года пастанова аб прызнанні палітвязнямі прымаліся ў дачыненні больш чым 3715 асобаў. Агулам вясне вядома пра больш чым 6560 асуджаных паводле палітычна матываваных крымінальных справаў. А тым часам гандаль палітвязнямі працягваецца, гэтым разам са Злучанымі Штатамі. Рэжым пры дапамозе свайго прапагандыста Юрыя Васкрасенскага назваў умовы для вызвалення палітвязняў. Сярод іншага, з вуснаў Васкрасенскага прагучала прозвішча грамадзяніна ЗША Юрыя Зянковіча ды, верагодна, працаўнікоў радыё «Свабода». Падрабязней Андрэй Сульжыц.
Рэжым вядзе перамовы са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Пра гэта ў стрыме з прапагандыстам-азаронкам заявіў праўладны палітолог Юрый Воскресенскі. Адным з пунктаў перамоваў ён назваў вызваленне фігуранта справы аб спробе дзяржаўнага перавароту Юрыя Зянковіча, які мае амерыканскае грамадзянства. По поводу американцев, американских гражданинов, граждан американских и американцев, которые работали на американские СМИ. Мы будем вести переговоры и уже ведем, они уже на финальной стадии с американцами. Венцом этих переговоров будет возвращение американского посла в Беларусь. Вяртанне амбасадараў ЗША ды іншых заходніх краінаў было б добрым сігналам, лічыць кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. Іх прысутнасць у Беларусі на сённяшні дзень была б вельмі важнай. Дзеля таго, каб не толькі расійскі амбасадар ці кітайскі амбасадар задавалі тон, дамінавалі на гэтым полі, дыпламатычна-палітычным, але таксама і тыя краіны, якія сапраўды цэняць Беларусь як незалежную краіну. Аднак гарантыяў, што абазначаны праз Воскресенскага сцэнар адбудзецца, няма. Праблема найхутчэй менавіта ў Менску, які на сённяшні дзень, па-першае, скаваны пэўнымі абмежаваннямі з боку Крамля. Яны не хацелі б, каб гэта выглядала ў вачах Крамля як нейкі разварот у бок захада, нармалізацыя адносінаў, то бок тут ёсць страх. Ёсць страх таго, што Крэмль можа і стукнуць па руках. На дадатак Воскресенскі адзначыў, што рэжым працягне практыку датэрміновага вызвалення, цытата, шараговых удзельнікаў масавых пратэстаў. Аднак пакуль гэта не закране знакавых фігур падзеяў 2020 года. Пока не будут отменены все санкции, не будет открыто небо, погранпереходы, никто из них, из этих 20-30 человек закоперщиков, не выйдет. Все. Точка. Адметна, што закрыццё паветранай прасторы звязанае не з масавымі рэпрэсіямі, а з авіяперацтвам рэжыму. Хай нешта вымаўляюць, захад таксама нешта вымавіць, і гэта ўжо будзе нейкі працэс. Тут зараз пра ніякія там і непрымальныя для Беларусі саступкі гаворкі не ідзе. Гаворка ідзе толькі пра тое, што адзін з бакоў гіпатэтычных перамоваў пачынае трохі акрэсліваць свае пажаданні. Ад лета мінулага года ўлады час ад часу вызваляюць палітвязняў. Разам з тым рэпрэсіі не спыняюцца і за краты кідаюць новых людзей. Андрэй Сульжыц, Белсат. Выручка $20 мільёнаў, а прыбытак больш за 3,5 мільёны. Столькі зарабляе адна з беларускіх фірмаў, звязаная з лоўляй рыбы ў Расіі. У чыіх кішэнях асядаюць гэтыя грошы? Як здабылі квоты на лоўлю? А таксама прычым тут взять? Віктора Лукашэнкі, журналісты Бюро Медыя, прэзентавалі сваё расследаванне з адказамі на гэтае пытанне. Калі ёсць магчымасць адхапіць сабе нейкі лас і кавалак, то, мне здаецца, сям'я Лукашэнкі заўсёды гэта робіць, бо ў нас усе такія ласыя сферы, яны проста падзеленыя паміж набліжанымі людзьмі. Дзесьці тырчаць вушы непасрэдна самой сям'і, дзесьці кампаніямі валодаюць кола набліжаных асоб. Паводле Бюро Медыя да схемы датычныя чальцы сям'і Віктора Лукашэнкі, а таксама Александр Машэнскі, так званы беларускі рыбны кароль, і паводле сумяшальніцтва адзін з гаманцоў узурпатара, муж дачкі Віктора Лукашэнкі Дмітрый Дятлаў пасля сканчэння універсітэту распачаў працу ў структурах, звязаных з добрай знаёмай ягонага цесця Людмілай Няронскай і займае там пасаду намесніка дырэктара ў агульных пытаннях. Лукашенко мае намер пашырыць паўнамоцтвы кіраўнікоў гарадскіх і раённых выканкамаў. Зрэшты, гаворка зусім не пра самастойнасць мясцовага самакіравання, як можна было падумаць. Узурпатар хоча, каб мясцовыя вертыкальчыкі мелі магчымасць прызначаць кіраўнікоў у прыватныя структуры. Председатель райисполкома должен по основному функционалу управлять и требовать, и нести ответственность одинаково, как за частный, так и государственный сектор. И это касается прежде всего кадров. Адпаведны указ можа быць прыняты да 1 сакавіка. Лукашенко тлумачыць неабходнасць гэтага тым, што, маўляў, у Беларусі абвешчаны год добраўпарадкавання, а таксама 5-годка якасці. Адным з драйвераў гэтых працэсаў мусяць быць рэгіёны. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп агучыў сваё бачанне развязання палестынска-ізраільскага канфлікту. Паводле палітыка, жыхароў сектару Газа трэба перасяліць, а сам сектар адбудаваць наноў. Самыя ж палестынцы гэткай прапанове не радыя.
Тэму працягне Кацярына Гардзеева. Таго, чаго ім не ўдалося дасягнуць вайной, яны не дасягнуць і палітычнымі сродкамі. Жыхары Палестыны абураюцца выказваннямі Дональда Трампа, што прагучалі напярэдадні ў Вашынгтоне. Мы будзем кантраляваць гэтую тэрыторыю і несці адказнасць за размінаванне ўсіх небяспечных, неразарваных бомбаў ды іншай зброі. Мы расчысцім тэрыторыю, прыбяром разбураныя будынкі, выраўняем мясцовасць і створым умовы для эканамічнага развіцця, якое забяспечыць неабмежаваную колькасць працоўных месцаў і жытла для мясцовых жыхароў. Прэм'ер-міністр Ізраілю адзначыў, гэта ініцыятыва, цытата, «вартая уваги». Возможно, они предложат палестинцам в своем видении более такую ограниченную территорию. Мы уже помним, что у Трампа в сделке века были разные предложения, в том числе территориальные предложения размена. Там, в принципе, шла речь о том, что земля в обмен на деньги, инвестиции, спокойствие. Сектор Газа, дзе цяпер жывуць каля 2 мільёнаў палестынцаў, мяжуе з Ізраілем і Егіптам. У кастрычніку 2023-го Хамас справакаваў чарговы ваенны канфлікт, здзейсніўшы тэрарыстычны напад на Ізраіль. Цяпер гарады сектара Газа на мяжы гуманітарнай катастрофы. Трамп прапануе часова перасяліць людзей з разбураных вайною тэрыторыяў у іншыя краіны Блізкага ўсходу і Афрыкі. Аднак гэта ініцыятыва выклікала рэзкую крытыку ў арабскім свеце. Міністры замежных справаў Егіпту і Арданіі, Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, Саудаўскай Аравіі і Катару адмовіліся прымаць уцекачоў і заявілі, што захады пагражаюць стабільнасці ў рэгіёне. Они не были готовы и не будут готовы. Египет, может быть, какое-то определенное небольшое число примет, особенно если США пообещает финансирование. Но тоже для Египта политически невозможно принять палестинских беженцев, поддержать план Трампа. Это вызовет взрыв и внутри Египта, и обернет против Египта, в том числе всех исламистов, экстремистов и так далее. Не спяшаюцца пераязджаць і палестынцы. Яны называюць магчымае перамяшчэнне незаконным. Гэтая гісторыя пераклікаецца з падзеямі Накбы 1948 года, высылкай палестынцаў з іхных тэрыторыяў. І гэта ў міжнародным праве трактуецца як этнічная чыстка. Амерыканскі лідар не ўпершыню намагаецца стацца міратворцам. Раней ён заяўляў пра гатовасць спыніць вайну Расіі супраць Украіны. Аднак афіцыйных планаў урэгулявання канфлікту дасюль няма. Прадстаўнік адміністрацыі Трампа мусіў агучыць іх праз тыдзень на Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы. Сёння ж стала вядома пра перанос прэзентацыі. Прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў, што таксама возьмуць удзел у захадзе, апавялі, што прыедуць у Мюнхен са сваімі пытаннямі. Адным з важных момантаў мусіць быць вывад расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі, не толькі з тэрыторыі Украіны. Ось, і што Беларусь не мусіць стаць гэтым суцяшальным прызам для Пуціна. Так вось Беларусь свабодная ад гэтых войскаў, свабодная ад расійскага ўплыву, сапраўды можа зрабіць гэты мір больш моцным. Беларускай праблематыцы на канферэнцыю ў Мюнхене вылучаць асобную панель. Кацярына Гардзеева, Белсат. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі гэта для вас бяспечна, подписывайтеся, читайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама захочу зазіраць на старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Ўжо зараз мы прэзентуем вам некалькі артыкулаў з нашага сайту Belsat онлайн праз імгненне. Ужо 6 месяцаў украінскія войскі ўтрымліваюць частку Курскай вобласці Расіі. Ні расійская армія, ні прысланыя паўночную Карэю вайскоўцы не здолелі выбіць іх адтуль, нягледзячы на шматлікія атакі і заявы Крамля. Паводле звестак расійскага міністэрства абароны, пад кантролем Украіны застаецца каля 500 квадратных кіламетраў, у тым ліку горад Суджа.
Гэтая аперацыя ЗСУ стала не толькі ваенным, але і палітычным фактарам, паказваючы, што вайна ўжо ідзе на тэрыторыі Расіі. Расійскія аналітыкі прызнаюць, што Крэмль сутыкнуўся з сур'ёзнымі праблемамі, кадравым голадам, недахопам тэхнікі і стратэгічнай нявызначанасцю. Масква нават прыцягнула на фронт тысячы вайскоўцаў з Паўночнай Карэі, але і гэта не змяніла сітуацыі. Ці зможа Расія вярнуць кантроль над страчанымі тэрыторыямі і ці здолее Украіна замацаваць свае пазіцыі? У тэме разбіраліся мои коллеги со сторонки belsat.eu. І яшчэ больш падрабязнасцяў наконт вайсковай дамовы Масквы з рэжымам Лукашэнкі. Дакумент, які рыхтуецца ратыфікаваць у Расіі, адкрывае магчымасць для размяшчэння расійскіх вайсковых базаў на тэрыторыі нашай краіны і ўцягвання Беларусі ў вайну супраць Украіны. Это пагадненне, падпісанае Владзімірам Пуціным і Александром Лукашэнкам у снежні 2024 года, вызначае ўзаемную абарону і падтрыманне краіны ў выпадку агрэсіі. Пагадненне дзейнічае цягам 10 гадоў з магчымасцю аўтаматычнага падаўжэння, што робіць перспектыву стварэння расійскіх вайсковых базаў на тэрыторыі Беларусі ўсё больш рэальнай. Эксперты ўжо заявілі, што ў выпадку ратыфікацыі Расія можа афіцыйна запытаць дапамогу для абароны тэрытарыяльнай цэласнасці ў Курскай вобласці або анексаваных раёнах Украіны. Сярод асноўных умоваў выкарыстанне ядравай зброі ў выпадку крытычнай пагрозы суверэнітэту. Вайна можа выйсці за межы Украіны і Беларусь апынецца на лінію фронту. У тэме разбіраліся мае калегі са старонкі belsat.eu. Не першы год у Беларусі трываюць жорсткія палітычныя рэпрэсіі. Тысячы людзей, якія не злачынцы, а проста палітычныя праціўнікі рэжыму, апынуліся за кратамі. Паводле праваабаронцаў, у турме несправядліва зняволеныя каля 1500 палітвязняў. Сярод іх журналісты, мастакі, настаўнікі, інжынеры, усе яны трапілі ў гэтую жахлівую сістэму, не ўчыніўшы аніякіх злачынстваў. Штодня палітвязні сустракаюцца з фізічнымі і псіхалагічнымі здзекамі, знявагай і перашкодамі ў зносінах з сем'ямі. Усе пакутуюць у такіх умовах, бо гэта частка рэальнасці, няма шляхоў да вызвалення. Сёлетняя сітуацыя на волі нагадвае пачатак 1930-х, калі ўсе пачалі баяцца за сябе і блізкіх. Рэпрэсіі не спыняюцца, а людзі стаміліся, але ў адным ёсць згода. Палітвязні мусяць быць выпушчаныя. Як гэтага дасягнуць, не ведае ніхто. І хаця Еўрапарламент заклікаў да вызвалення палітычных зняволеных, нічога не змянілася. Што рабіць далей, у аўтарскім блогу Любові Лунёвай на старонцы belsat.eu. Калісьці на мяжы знікнення, сёння зубры сапраўдны сімвал беларускай прыроды. Дзякуючы шматгадовай ахове, іх колькасць перасягнула 2000 асобінаў, што складае амаль палову сусветнай папуляцыі. Але з поспехам прыйшлі і новыя выклікі. Вялікія статкі наносяць шкоду палям, з'яўляюцца ў вёсках і нават далучаюцца да хатніх жывёлінаў. Цяпер перад краінай стаіць складанае пытанне, што рабіць далей? Адстрэл ці перасялення, камерцыйнае паляванне ці строгая ахова? Навукоўцы і эколагі заклікаюць шукаць баланс паміж патрэбамі прыроды і чалавека, бо зубр не проста жывёліна, а нацыянальная спадчына, якую трэба захаваць для будучых пакаленняў. Ці сапраўды колькасць зуброў стала пагрозаю і як залагодзіць гэтую сітуацыю? Чытайце матэрыял маіх калегаў на старонцы belsat.eu. Заробкі медыкаў растуць, але ці правядзе гэта да змяншэння току медычных кадраў з Беларусі? Глядзіце размову майго калегі Алеся Залеўскага з каардынатаркай фонду медычнай салідарнасці Лідзіяй Тарасенкай у праграме Belsat Zoom адразу пасля выдання аб'ектыву. Ну а я дзякую спадарству за супольны інфармацыйны вечар. Да хуткай сустрэчы.